Пам'ять необхідна не пайшовшим ад нас, пам'ять необхідна нам живым. Аб гэтым ніколі не забываюцца ў сярэдняй школе нумар 13 Брэста, якая носіць імя воіна-інтэрнацыяналіста Валерыя Хована. Больш за 9 гадоў доўжылася вайна ў Афганістане, удзел у якой узялі 1500 брастаўчан, 117 з іх загінулі. Былі на той вайне і выпускнікі сярэдняй школы нумар 13 абласнога цэнтра і свой вайсковы абавязак выканалі з гонарам. Сярод іх Аляксандр Мядзведзеў. Нядаўна ён пайшоў з жыцця. Увесь час ветэран марыў пасадзіць для роднай школы алею з кедраў. Он сам родам із Сібірі, і вот апошнія гады жыцця он мечтаў о том, что привезет из Сибири кедры, и эти кедры будут памятью тех воинов, которые погибли на афганской земле. Жыццё і дзейнасць кожнага з воінаў-інтэрнацыяналістаў сапраўдны подзвіг. І менавіта гэтыя людзі павінны прыйсці на змену ветэранам Вялікай Айчыннай у патрыятычным выхаванні падрастаючага пакалення. Я мог спець о любві, о цветах, о весне. Только я вам спою о солдатской судьбе, об армейском дружке. Он погиб на другой, он погиб на другой, на афганской войне. У сярэдняй школе нумар 13 патрыятычнаму выхаванню надаецца вялікая ўвага. Тут на пастаяннай аснове працуе школьны музей, які расказвае аб вайне ў Афганістане і выпускніках школы, яе непасрэдных удзельніках. Праводзяцца турніры па валейболе памяці воіна-інтэрнацыяналіста Валерыя Хована, імя якога носіць школа. 24 февраля мы всегда празднуем день рождения Хована Валерия Ивановича, нашего выпускника. Ему в этом году исполнилось бы 51 год. Ровно 6 лет назад открывалась в это же время мемориальная доска памяти нашего выпускника. Действует музей в школе войны в Афганистане. И мы считаем, что только память способна вырастить действительно патриотов наших страны. Юрий Печур, Марія Вячорка, Тиграна Кап'ян, обласні новини, Брест.